І я, але ж ніхто не вірив. Ну добре, це були білоруси. Да, О, ну, клас. так. А ми сьогодні зустрічаємося, а майже вже по собі. Давайте, а майже тиждень після зустрічі у Торонто. І ось 35-та зустріча, яка відбулася у Торонто, 35-та зустріча Білорусі Північної Америки. І зараз ми тут у троїх, у четверых, 4 чоловіки, максимум різного покоління. Івонка Сурвіла Старушка. самая Старшиня, не старушка. Самая старшиня. Добрая заувага. Олександр Логвін, отримує скоріше типа самий по узросту, то я буду наступний. Я вирос, так скажем, в Совєтському Союзі. Саша Логвін, Олександр Логвін, яна скончила школу вже у Свободній Білорусі. Я старий год. Народився у Свободній Білорусі, лише після Нешта здарилося. І зараз ми зустрічаємося на землі Канади. І ось ваші почуття від 35-ї зустрічі і від того, що ви побачили, і які думки на конкретно. Давайте я пачну. Добре. Ну, для мяне было вельмі важна і у мяне выклікала вялікае здзіўленне тое, якія розныя пакаленні былі на гэтай гісторыі прадстаўлены. Мяне вельмі захапіла то, наколькі розныя людзі аб'яднаюцца, абгрунтоўваюцца ваколь Беларусі. Гэта вау, як крута. Мне захапіла тое, што людзі ва ўзросце 88 год чалавеку, а ён усё роўна марыць пра Беларусь, марыць хоць на дзенёчак. Вось сёння мы размаўлялі вярнуцца туды і пабачыць вольную дэмакратычную Беларусь. І мне вельмі здзівіла, што людзі ў Паўночнай Амерыцы, я упершыню ў Канадзе і упершыню на іншым кантыненце так загрунтоўваюцца, так захоўваюць у сябе беларус і беларускасць, што гэта выклікае велізарную такую павагу, велізарны рэспект. І гэта вельмі крута. То есть мяне гэта вельмі ўразіла, што вось столькі пакаленняў, столькі год не забываюць на сваём. Гэта вельмі крута. Чи можна спитати, Так. чи дало гэта табе надзею? Не, мне гэта дало вельмі вялікае натхненне. Натхнение и надею, что в Беларуси можно остаться? Так, ну я вельмі мару вернуцца у Беларусь, таму што для мяне гэта вельмі важная гісторыя, таму што я нават да апошняга, калі была магчымасць знаходзіцца ў Беларусі, я знаходзіўся ў Беларусі і рабіў нешта дзеля Беларусі. Вось, і калі ты бачыш столькі людзей, якія гатовы дапамагаць адзін аднаму, ну гэта так вельмі падбадзёрвае. Вось. Таму спадзяюся, што ўсё будзе добра. Цудовно. Ну выйди. Я? Івонка? Окей. Я уже казала 10 разів, що була захоплена. По-перше, я не сподівалася на стільки присутності, стільки нових людей. Ми завжди, як бачиш по моїх альбомах, було повне покоління післявоєнної еміграції, які вже всі фактично одійшли, хоча мені. Після було новое поколение, это значит поколение Игоря. Видишь? Саши, это его брат называется Игорь. Помешала. Никого не мешала, ты первый раз помешала. И які приехали уже... Тут 3 Саши, так что можно было. Правда, Так, куди не повернути, що до Саші. Все Саши. Так что это другое поколение, яке долучилося до першого, і якое у великой мірі перейняло нашу працю, особливо у ті організації есть. У Торонто, наприклад, перейняли працю, і тут у Отаві перейняли працю. І додалися, і нові додалися у Кальгарі, у Едмонтоні і так далі. Після цього приехали наиновейшие, это значит, после 2020 года. И это меня наибольш захопило.
Таму што гэтыя новыя людзі, я не спадзявалася, што яны прыедуць і скажуць, што яны беларускія бізнесоўцы, што яны беларусы, што яны будуць рабіць, памагаць Беларусі, што мусім яднаць дыяспару з бізнесам і гэтак далей, гэтак далей. Гэта мяне полностью захапіла, таму што гэта мне дало велізарную надзею, што мы даб'ёмся нечага. Бо так вельмі цяжка змагацца. У нас заўсёды было замала дзеля такіх статыстыкаў, так? Было замала, і не мелі мы ніколі нашых мільянераў. Заўсёды у нас людзі былі, рабілі ўсё, і калі грошай пару цэнтаў мелі, дык аддавалі на беларускую справу. Моя сява такая была, і ўсе нашыя, калі ёсць грошы, не трымаюцца ў руках, так? Так што это першы раз выглядае, што мы будзем магчыма мець якія магчымасці матэрыяльныя, штосьці паважнае зрабіць. Ну і безумоўна паважнае, чым большыя, чым багацейшыя, тым будзе больш эфектыўнае тое, што будзем рабіць. Так што у мяне паўстала такая моцная надзея, што можа і дажыву да павароту. Вось. Ну, я працягну гэтую тэму, і я таксама была вельмі ўраджана. Я ведала, што шмат рэгістрантаў і людзі прыехалі з розных канцоў свету. Першы раз прыехалі прадстаўнікі Еўропы. Гэта першае, другое моладзь. То, што маладыя беларусы абудзіліся, далучыліся. То, што вы сказалі пра розныя тэмы, што былі ад беларускасці, супрацоўніцтва, дыяспар, да бізнеса, медыа і гэтак далей. То, што прыехаў Белсад медыа, то, што Александр прыехаў медыа таксама. То есть вось гэта толькі паказатель, на маю думку, што беларусы аб'яднаюцца і расце вось гэта патрэба збірацца, абменьвацца думкамі і неяк рабіць нейкі вынік і рабіць разам далей. Злучанымі сіламі, не паасобку. Вось гэта была вельмі такая цікавая сустрэча, ну і сустрэча 35-я, юбілейная. Вельмі прыемна гэта было. І вельмі прыемна, што гэта адбылося ў нас у Канадзе. І так нам наш беларускі бізнес тут памог. GVA Lighting, Владимир Григорык. Вось. І неважна, хто ты, які ў цябе статус. Мы бачылі розных людзей з розных абсалютна індустрыі, там і напрамкаў, прафесій, ўсё, а нешта аб'ядноўвае людзей. І гэта, канешне, наша Беларусь, якая вось зараз знаходзіцца ў такім становішчы, што трэба яшчэ больш працаваць, як вы гаварыце. Вось, так што вось для мяне гэта была такая вельмі уплыўная сустрэча, то, што паўплывала на мяне вельмі персанальна. Як беларуску і персанальна вось, не толькі як вот зараз там старшыні згуртавання беларусаў Канады, вось, а як беларуску, то, што я убачыла нейкую новую працу, нейкую новую ролю вось гэтых сустрэч. Вось, яны заўсёды былі, і тое, вось, што ты, Саша, гаварыў пра тое, што колькі ўжо год, гэта з 52-го года, гэтыя сустрэчы праводзяцца, гэта больш за 70 лет. І гэта таксама вельмі паказальна. Жыве Беларусь! Жыве! Ты не гаварыў яшчэ. І зноў як бы з-за таго, што... А то я што расказаў у Торонто. А удзельнічаў ізнутры, і гэта вось натхняе тое, што мы зрабілі, і тое, што это мы зрабілі сваімі рукамі таксама. То есть і тое, што мы можам рабіць, і робім. Гэта вось як бы частка таго, што мы чым можна ганарыцца, так скажем. Як кажуць, чым можна ганарыцца кожнаму беларусу, магчыма, намі самімі. Жыве Беларусь! Жыве! Дякуй.